Добрый дзень, дзеткі! Сёння я прачытаю вам казку, якая называецца «Грозны ваўчуга». У адным лесе, дзе жылі дружныя звяркі, пасяліўся страшны звер па імені Ваўчуга. У яго была велізарная пашча з вялікімі вострымі ікламі. Ён грозна рыкаў і пагражаўся ўсіх з'есці. У лесе, дзе ніколі не здаралася нічога падобнага, усе звяркі засумавалі і баяліся выходзіць са сваіх хатак. І тады добрая фея лесу, вялікая белакрылая птушка, стала думаць, як прагнаць гэтага нягодніка, які палохае ўсіх і пагражаецца з'есці. Але не так проста аказалася гэта зрабіць. Драпежны звер блукаў па лесе, стукаўся ў хаткі да мышак і вожыкаў, зайчыкаў і лісак, аленянят і медведянят, палохаючы іх і наводзячы нябачны перапалох. Але калі прыйшла зіма, грознаму ваўчугу стала цяжэй перасоўвацца па лесе. Яго лапы патаналі ў снезе. І аднойчы ён ледзь не загінуў, калі доўга блукаў па лесе і змёрз да паўсмерці. Добра, што яго заўважыла белая птушка і папрасіла дарослага аленя вызваліць небараку з-пад снега і давесці да хаты. Усю зіму добрыя звяркі ратавалі ваўчугу. Яны лячылі яго мёдам і тарвянымі чаямі. Да вясны ён адужэў. І тады ваўчуга зразумеў, як дрэнна жыць аднаму без сяброў. З той пары ў лесе зноў запанавалі мірнае і шчаслівае жыццё, а грозны ваўчуга стаў надзейным сябрам і абаронцам лясных звяркоў. Ён ахоўвае лес і не пускае ў яго злых і ліхіх чужынцаў.